Сапраўды у кожнага літаратара, у кожнага паэта нешта ёсць і вясёла, ну так як і ў жыцці. І вось, напрыклад, глядач наш, ці глядачка, але падпісана адзін сабака, звяртаецца да сабачай гісторыі Віктара. І піша так: «Сабачыя гісторыі Віктара Шніпа мне падарылі замест сабакі дзеля жарту». Прачытала. І з тых часоў так атрымалася, што ў жыцці ўсё часцей сталі сустракацца такія сабакі ў двукосці і гражданы. А як прыйшла думка так паказаць жыццё? Як, Віктор, нарадзіліся гэтыя образы сабакі і граждан? Памятаецца, адкуль з'явіліся гэтыя сабачыя гісторыі. Быў такі дом творчасці «Іслач», куды мы з сям'ёй ездзілі летам адпачываць, і звычайна там пісьменнікі нешта пішуць. Ну і я пісаў. І вось у адзін год мы паехалі з жонкай і з дзецьмі. Сыну было 4-й год, дачцы 7. Ну, дзень прайшоў, другі дзень прайшоў, 3-й, 4-й, 5-й, амаль палавіну адпачынка. Я ні аднаго верша не напісаў. Хаджу, любуюся прыродай, нешта, ну, простое. А ўсе астальныя пішуць пісьменнікі, якія там адпачываюць. І сабакі бегаюць. І сабакі бегаюць, вось. І я, ведаеце, думаю, на што гэта пісаць і рыфмаваць? Нешта ў галаве, нейкія думкі ёсць, вырашыў запісаць то, што запісаў. І пасля мы прыйшлі абедаць, вот як памятаюць, як цяпер сядзім за такім прыкладна сталом, паелі, жонка, дзеці паелі, я говорю, паслухайце, я тут нешта прыдумаў. А што, вершыно, не, говорю, нешта іншае. Я зачытаў, і там у мяне быў сабака, але граждана не было, там, я ўжо не памятаю, мужчына ці чалавек малады. Ну, сын Максім, паслухаўшы, раптам усклікнуў: «Граждан». Адкуль это слово з'явілася «граждан», не ведаю яго. Але, магчыма, ён у вёсцы быў у нас, і вось калі дакладна быў, але у нас у вёсцы чалавек жыве, яго ёсць такая, называюць гражданом. Мянушка. Вось ён чалавек такі неардынарны, вясёлы. Адны не любяць яго, другія любяць. І я гэтага героя ў сваіх сабачых гісторыях памяняў на граждана і зачытаў. І мы смяяліся, я сам смяяўся болей, чым хто. Вот, самому смешна было. Так з'явіліся гэтыя гісторыі. Гэта было 1996 год. Як бачыце, это ўжо даўно было. І з таго часу, час ад часу, у мяне гэтыя сабачыя гісторыі маюць працяг. Ну вот некалькі таких кароткіх сабачых гісторый. Ну, ведаеце, я некалькі зачытаю, 3. Адзін сабака захацеў стаць паэтам. Напісаў верш і прыйшоў у саюз пісьменніка і завіў: «Хачу стаць паэтам». Граждан яму і кажа: «Станавіся». Аднаго сабаку пасадзілі ў турму. Сядзіць у турме, сабака плача, а побач гражданы глядзяць на яго, дзівяцца. Такі вялікі, а паводзіць сябе як дзіця. І сабака сказаў: «А няўжо калі плакаць, дык не выпусцяць». Ну і 3-я такая гісторыя. Адзін сабака лічыў сябе прафесарам. Ён 2 разы на дзень прабягаў за гражданом ля універсітэту і меў магчымасць гаўкнуць на студэнтаў. Ну, бачыце, такія гісторыі, яны кароткія, нехта іх разумее. Філасофскія, з такім падтэкстам, ну, з падтэкстам яны, ведаеце, як у калейдаскопе гэтыя шклінкі, іх калі паварачваеш, гледзячы, як сонца свеціць, і там розныя малюнкі. І ў гэтых таксама сабачых гісторыях узнікаюць розныя такія думкі, гледзячы, калі ты іх будзеш чытаць, гэтыя сабачыя гісторыі, раніцай, вечарам, паеўшы, галодны, ці ў дарогі стомлены, ці газету пачытаўшы, узнікаюць... Трэба чытаць з раніцы да вечара, і на сон нармальна. Свае асацыяцыі ў кожнага ўзнікаюць.